І от ходячы, бродзячы ўздоўж гэтага ўсяго ламачча, там недзе па аднаму грыбу, вон там потихоньку у мяне ўжо ёсць, я ўрэшце рэшт дабраўся і да месца, якое ў нас завецца Чорным руччом. Нашоў нават тое вусце, адкуль яно бярэ пачатак. Ось, каб тут хоць асцярожна не ўтапіцца, да гісторыі будуць ведаць, дзе я ўтапіўся. Ось. Пойду потиху, не здаецца цвёрда под ногами. Вот, пойду аж сюды. Ось зараз будзе добра чуваць, як яно ўсё недзе адтуль булькае. Вось мае фотаздымкі я рабіў адтуль зверху, вон каля той сасны ламанай стаяў. Усе пачулі, як дзяцел дрэва лечыць. Я знайшоў дрэва, на якім ён працуе. Зараз я паспрабую тут праз вузенькае месца, напэўна, вось па гэтай асіне, а мой так, перабяруся ў той бок. Там паспрабую пахадзіць па грыбах. Па тых вон узвышшах, не ведаю, там ніколі не быў. Вось там, недзе яно ў глыбіні і булькае. Не ведаю толькі дзе. Яно не бачна. Там недзе ў траве, ў глыбіні. Вось тут недзе я дабраўся да самага гэтага вусця, вытоку. Вось ён ідзе, пайшоў туды, праз гэту перакладзіну, праз гэта ўсё крапіўе. І вось яно пайшло туды далей. І аж да нашай дарогі пасля. Вось, а гэтая рязка, яна адсюль зараз будзе лепш бачна. Вось. А тут яшчэ ёсць месца, дзе яно таксама бурчыць, булькае. Усё цудоўна. Усё цудоўна. Вось гэтая рэчка. Пачатак яе пайшло далей, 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 і туды вунь. Так, пераходжу. Пераходжу, потихоньку пераходжу, оп, перайшоў. Ну, вот там недзе ўнізе перабраўся я праз, дарэчы, там цвёрдае дно, ніякой небяспекі там няма. Аднак тут мне адкрыўся зусім іншы краявід. Ну, не гаворачы пра тое, што я тут знайшоў ужо і пару вот таких вот ладненьких сушонікаў, старыя ёсць, но краявід тут адкрываецца трошкі іншы. Яно по-другому глядзіцца, пры іншым асвятленні, напэўна, больш светлым ён здаецца неякім. Гэты ручей трошкі больш светлым. Вось. Ну, ўсё ж гэта не на сонцы, а гэта тень. І з тені я здымаю вот туды, на тую вон гару, наверх, на тыя сосны. Крэпка яно высока, тут усё паднялося. Ну, прыгожа глядзіцца. Прыгожа глядзіцца. Мне спадабалася, што я сюды прыйшоў. Дарэчы, вот, яшчэ адзін грыбок. Цікавы, маленькі, зараз я яго, вось так я яго зараз рукой вот і забяру. Вось. Ну, што ж, пойдзем далей. Это ён вырас вот ад гэтага старога. Пойду, пройдуся туды трошки далей, вон праз тую
ложбіну. І, до речі, там недалёка ўскрайка нейкая лесу. Я тут ніколі не быў і не ведаю. Ну, зараз праверу. Вон туды высокі узвал. Пад той узвал давядзецца прайсці. Ну і там пагляджу. На ўзвале магчымыя грыбы, якія ёсць. У цяньку яны там маглі быць. Вось. А тады вяртацца буду зноў праз гэта ж самае месца. Вон, як кажуць, далёка мы тут не будзем брадзіць. Прайшоўся яшчэ нейкую сотню ці 1,5 метраў і знайшоў яшчэ одно цікавае месца. Аказваецца, гэты ручаёк, ён там, гэта не выток яго, гэта працяг быў. Аднак, ну і тут наўрад ці гэта выток, он недзе далей бярэ пачатак. Вот тут ўжо больш глыбока, больш яно журчыць. Вот зараз я сюды пакажу. Ну, цывілізацыя і тут была, бутэлька ляжыць. Так. Ось як воно бурчить. Ой, як вода тут бере силу, моцы. И вон туды уже, видать, большая лужина. Ну, это на той бок, где, в принципе, где я там ходил. Просто тут перайсці можно в любом месте. И тут можно перайсці дно твердое. Твердое дно я поглядел, пераканаўся ў гэтым. Так, грибов тут есть так само. Я не могу нават и лепшее. Збираю далей. А вот служба 101 прислала поведомление. Оповещение. Проверяется оповещение. Никаких деяний не потребуется. Значит, молчим далей. Я не ведал, оказывается, про эту речку, про этот ручей мається и переход, переезд. Ось. Дійшов я до этого места и гляжу. Ага. Зараз проверим. Магчыма, тут не треба вертаться и назад. Праз яго можна буде перейсці, калі не вельмі глибоко. Не, ну тут, конечно, добре, але глибоко. Не, тут я не полезу. Вот, яно тут пригоже глядиться, и на здымку буде пригоже глядеться. О, як оно виглядає. Туди. Журчить, чувать, журчить. І тут журчить, і там нечто журчить. Иду оттуль вверх по этой дороге. Ну, Ксав'яр, як його назвали, той апошній буран, який пройшов, віхура, яка пройшла през Білорусь, так само наламала дров. Ось і тут. Добрую вон елку зламала. Много їй годов було. Ну, конечно, она трухлявая всередині вже була. Отповедно, она была трухлявая. Ну, а лишь ее зламать надо было и тут у низине за гэтыми древами. Ой, як я поклала аж туди, аж до горизонта. Заўсёды з перасцярогай пераходжу, стараюся абысці паваленыя дрэвы. А вось засталося яму долі секунды, возьме ды рухне, ды яшчэ галаву раструшчыць. Ну, абышлося, перайшоў. О, тут нейкая поляна. Далей, напэўна ж, сельскохозяйственные выгоды, уже такие цивильные дороги пошли. Ну, як это не было, ці будуть тут гриби, я не ведаю. Ну, як кажуть, екскурсію я собі зробив ладную. Буде на що і моїм знайомцям поглядеть. Так, може ще що зніму далей.